Так, сябры, вот хочу вам рассказать про гэты невялічкі кавалачак зямлі, такі зрабіць такую нататку славесную. Значыць, у мяне тут расло 23 кусты смароды, 3 гады, і яны мне так надоелі, заўсёды пройдзе мароз, всё паатвальваецца, бур'яны растуць. А ў гэтым годзе мы вырашылі вось перайначыць, іншыя планы пабудавалі на гэты кавалачак зямлі. І вось цяпер у мяне тут растуць гуркі, ужо 3 штучкі сарвалі, памідоры, перчыкаў радок. Вось вызваляю ад цыбулі і чесначку гэтыя хрызантэмы, якія цяпер растуць. І, канешне, цудоўная вырасла цыбуля. Ну і там далей бульбу мы ўжо раннюю скапалі, пасадзіла гурочкі вот апошнім часам, і крыху хрызантэм расце. Значыць, што хачу сказаць. Выкапала сёння часнок. Ну, вот это, который ўжо пасох. Бачыце, вот з дзетак садзіла вот такія галоўкі атрымаліся. Ну, гэта я яго перасаджвала. Капалі, садзілі, і вот шкада было выкідваць, пераворвалі зямлю. І я вот тут такія. Ну, гаворыць, гэта трэба на пасеў пакінуць у такія вялікія галоўкі. З Арлоўшчыны мне гэты часнок перадавалі. Ну, так і зраблю. Высушу і пакіну. Это чай з сена рабіла. Ну, а з цыбуляй такая сёлета напасць. Паглядзіце. Вот. Цыбуля гніе. Вот пасохла так каліўе. І цяпер што хачу сказаць? Вот так гніе. Бачыце? О. Што рабіць? Як ратаваць? Я не ведаю. Вот такое атрымліваецца тут. Вот напасть такая. Калі хто ведае, дайце мне параду. Ну тут гэты проволочник, відаць. Вот так. Вот такая напасть. Можа мне яе зялёную вырваць і перасушыць. Правда, не ведаю, ці будзе ляжаць, ці не, але хоць крышку спажывеш. А так, ну што ж яе будзе? Згніе, прападзе і ўсё. Таму слухаю ваши парады. Ну вот, глядзіце. О, бачыце? О, тоже так само. Ну, это здоровое. Пишите ў каментарах свае мне парады. Буду вельмі вам удзячная.